Добрый дзень! Яшчэ одна цікавая казка, павучальная такая, з-за зборніка «12 месяцаў». Напісала яе беларуская пісьменніца Лідія Арабей. І называецца яна «Прынцэса не хачу». Яна, можа, казачка такая для дзяўчынак, але раю паслухаць усім. Жила-была на свеце прынцэса, і звалі яе не хачу. Раніцою слугі будзяць яе ўставаць, а прынцэса крычыць «Не хачу!». Слугі да ложка бліжэй падступаюць, а яна каторага ногою з-пад коўдры бэнц! Тыя з другога боку заходзяць, а прынцэса ім кулаком у нос «Не хачу ўставаць!». І валяецца ў ложку, пакуль бакі не адлежыць, ды есці не захоча. Нарэшце ўжо падымаецца. Слугі ёй тазік з вадою нясуць, кавалачак мыла пахучага, каб умылася пасля сну. А яна тое мыла ў тазік баўсь, «Не хачу ўмывацца!». Паснедае прынцэса пірагамі ды кісялямі, за ўрокі брацца пара. Слугі ёй кніжкі, сшыткі нясуць, а яна зноў «Не хачу вучыцца!». І колькі не просяць, колькі не ўгаворваюць, і кароль з каралеваю, і слугі, нават узяцца за кніжку не хоча. Так і расла прынцэса, адно любімае слова маючы «Не хачу». Ішлі гады. Прынцэса падрастала. Вось ужо і замуж ёй пара. Але хто ж яе возьме такую, нямытую ды невучоную? І кароль, і каралева самі былі б ужо рады збыць яе прынцэсу са двара. Падгаварылі яны слуг, тыя схапілі прынцэсу, сілком яе памылі, прычасалі, у прыгожую сукенку прыбралі, на багатае крэсла пасадзілі. І пачалі прынцэсе кавалераў, жаніхоў зазываць. Прыскакаў на кані каралевіч з заходняга каралеўства. Прынцэса глянула на яго і скрывілася. «Не хачу за яго замуж, у яго нос доўгі!». Пакрыўдзіўся каралевіч, паскакаў назад у сваё каралеўства. Прымчаўся на аленях царэвіч з паўночнага царства. Глянула на яго прынцэса і зморшчылася. «Не хачу за яго замуж, у яго вочы касыя!». Пакрыўдзіўся каралевіч, памчаўся назад у сваё царства. Прыехаў на вярблюдзе хан з паўднёвага ханства. Глянула на яго прынцэса і нос закапыліла. «Не хачу за яго замуж, у яго губы лупатыя!». Пакрыўдзіўся хан і паехаў назад у сваё ханства. Хутка па свеце пагалоска пайшла, што прынцэса усіх кавалераў, жаніхоў бракуе, і перасталі ездзіць да яе ў сваты. А яна і сама ўжо сядзіць, чакае, можа б, хто яшчэ прыедзе, але ніхто ўжо ў каралеўства не паказваецца. Раззлавалася прынцэса, скінула прыгожую сукенку, якую слугі яе апранулі, не давала больш сябе ні ўмываць, ні прычэсваць, яшчэ з большую злосцю крычала ўсім «Не хачу! Не хачу!». А гады каціліся. Вось памерлі ўжо кароль з каралеваю. Слугі не хацелі больш служыць такой прынцэсе і паразбягаліся. Засталася яна адна у вялізным палацы. Палац той за гады састарэў, столі пакрывіліся, падлога паламалася, печы пахіліліся, а сама прынцэса састарэла, валасы пасівелі, твар зморшчыўся, спіна сагнулася. Ходзіць адна па цёмным палацы у падранай адзежы з кудлатымі сівымі валасамі, і толькі совы ды кажаны вакол яе лятаюць. Усе людзі гаварыць пачалі, што ў палацы жыве злосная ведзьма. А хто бачыў яе зблізку, ніколі не мог падумаць, што некалі гэтая ведзьма была прынцэсаю. Вось такая павучальная добрая казка. І яшчэ шмат цікавых казачак вось у гэтым зборніку. 12 месяцаў. Раю прыйти ў бібліятэку і ўзяць гэту кнігу для прачытання. Дзякую, да новых сустрэч!